Вітаем вас! У эфіры Беларусь-3, калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і памятных дат на календары 12 сакавіка, і мы пачынаем праграму з адметных культурных падзей гэтага дня. Гумар – гэта таксама мастацтва, і пераканацца ў гэтым можна падчас сённяшняга творчага вечара знакамітага сатырыка Міхаіла Жванецкага. Свае мініяцюры сатырык заўсёды прадстаўляе публіцы ва ўласцівай толькі яму манеры хуткага аповеда. Гэты унікальны стыль размовы з гледачамі стаў візітнай карткай гумарыста. Жванецкі – адзін з тых рэдкіх аўтараў, у якога атрымоўваецца надаць сваім думкам лаканічную, саркастычную і абсалютна завершаную форму. А галоўнае, у яго замалёўках кожны глядач часам пазнае самога сябе. Сёння майстар гумару прадстаўляе мінскай публіцы новую праграму на актуальныя сучасныя тэмы. Гледачоў чакаюць бліскучыя мініяцюры і скетчы, глыбокія маналогі ў выкананні класіка эстраднага жанру. А што яшчэ цікавага адбывалася ў культурным жыцці беларускай сталіцы на мінулым тыдні, мы даведаемся ў бліжэйшыя хвіліны. Добрый звычай стародавний запрашаць гостей у дом, собираться на беседу за святочным за столом. Чарка на пасашок мы вам жадаем за маладых. Па гэтых песнях іх з лёгкасцю пазнаюць ва ўсіх кутках Беларусі. Ансамблю народнай музыкі «Бяседа-25». Досыць малады калектыў, ужо гісторыя ў творчым багажы некалькі сотняў хітоў. Фальклорная традыцыя жывая на канцэртах бяседы ў спалучэнні харавых, сольных і інструментальных нумароў, а аўтарскія песні даўно перайшлі ў ранг народных. І лепшае з лепшага назапашанага калектывам прадставіла бяседу ў сваім юбілейным канцэрце на сцэне Палаца Рэспублікі. 来到民视课演奏，然后呢，这是我第一次来。 У год культуры яркім прыкладам міжнароднага супрацоўніцтва стаў канцэрт у Мінску выбітнага кітайскага піяніста Юнь-Ді Лі. Яго імя прагучала па ўсім свеце пасля перамогі на міжнародным конкурсе імя Шапена ў Варшаве ў 2000 годзе. У канцэртах Юнь-Ді Лі гучаць творы Бетховена, Шумана і іншых кампазітараў-рамантыкаў. Пра ўласную творчасць, пра месца класічнай музыкі ў сучаснай культуры музыкант распавёў на прэс-канферэнцыі напярэдадні канцэрту. Геаграфічнае месца можа стаць культавым, калі паглядзець на яго вачыма мастака. Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў прадставіў персанальны праект Дзяніса Брусукова «Праспект». Усе аб'екты выставы – гэта сны, мары, ўражанні і асацыяцыі, дзякуючы якім мастак робіць прастору галоўнага гарадскога праспекту сваёй і адначасова аб'ядноўвае з кожным жыхаром сталіцы. Мы працягваем праграму. Цікавая творчая сустрэча чакае сёння гродзенцаў. Падчас гастрольнага тура па Беларусі пад назвай «Паэзія, цяпло, коцікі» у Гродна завітаў малады ўкраінскі паэт Дзіма Алейнік. Яго імя добра знаёма аматарам сучаснай паэзіі не толькі ва ўкраіне, але і ў суседніх краінах. Яго называюць лірыкам, які пранікнёны і востра адчувае навакольны свет. Адметная рыса паэтычных імпрэз Дзімы Алейніка – гэта чытанне вершаў пад жывую музыку, якая дадае яшчэ больш лірызму яго творчасці. На рахунку маладога паэта ўжо 4 паэтычных зборніка. А напрыканцы мінулага года выйшла ў свет новая кніга Дзімы Алейніка «Дабрыня», у якой чытачы ўпершыню пазнаёміліся з маладым аўтарам як з празаікам. Калі сучасная паэзія зразумелая далёка не кожнаму, то класіку не толькі шануюць, але і любяць усе без выключэння. Напрыклад, калі гэта творчасць Кандрата Крапівы. Пра юбілейныя імпрэзы да дня нараджэння славутага паэта, баечніка і драматурга зараз будзем гутарыць з госцей нашай праграмы. Сёння ў студыі праграмы «Калейдаскоп» мы рады вітаць унучку знакамітага байкапісца Кандрата Крапівы, кандыдата мастацтвазнаўства, дацэнта, загадчыцу кафедры мадэлявання касцюма Інстытута сучасных ведаў імя Шырокава Алену Атраховіч. Алена, дзень добры. Дзень добры. Сёлета мы адзначаем 120 год з дня нараджэння вашага дзеда, выбітнага беларускага літаратара Кандрата Крапівы. Амаль кожны з нас можа з лёгкасцю згадаць радкі з яго баек «Дыпламаваны баран» альбо «Ганарысты парсюк». А вось што перш за ўсё ўзгадваюць яго родныя і блізкія? Вельмі часта мы ўспамінаем яго такія словы, якімі ён акрэсліваў свой дэвіз, можа, сваё творчае крэда. Мною валодала жаданне ўмяшацца ў жыццё і сёе-тое ў ім паправіць. А вось ці можаце параўнаць, наколькі характар вашага дзеда адпавядаў яго творчасці? Ці быў ён у жыцці такім крытычным, ці нават саркастычным, непрымірымым?
Калі характарызаваць яго як чалавека, проста чалавечыя такія рысы, то я магу сказаць, што дзядуля наш быў чалавекам эмацыйным вельмі, тэмпераментным. Але ў яго была, я бы сказала, што жалезная вытрымка. Відаць, такая загартаваная жыццём. І ён ніколі сваіх эмоцый не расплёскаў. Можна падкрэсліць такія рысы, як строгасць, нават у нейкім сэнсе і суровасць была ўласціва яму. Але ён і усміхаўся, дома ён расслабляўся, мог і пажартаваць, мог і падкалоць, але не крыўдна гэта было. А вось я ведаю, што ён атрымліваў шмат лістоў з водгукамі на свае творы. Мабыць, людзі пазнавалі сабе ў яго байках? Разумееце, я думаю, што калі чалавек, напрыклад, пакрыўдзіцца на байку, дык гэта значыць, што ён пазнаў сябе. Таму я не памятаю, чтоб так ужо крыўдзіліся. Яго больш звярталіся за дапамогай, бо ён выконваў і дэпутацкія абавязкі, і розныя грамадскія абавязкі. І ён, калі мог, дапамагаў, канешне, людзям. А вось як Кандрат Кандратавіч ставіўся да экранізацыі сваіх твораў і пастановак? Не сакрэт, што аўтары бываюць у гэтым сэнсе вельмі раўнівымі. П'еса, яна же павінна быць пастаўлена. Без гэтага ж яна яшчэ не існуе, як мастацкі твор, увасоблены ў жыццё. І калі ставілі, напрыклад, яго п'есы, Кандрат Кандратавіч вельмі пільна сачыў, каб не зацерлася галоўная ідэя п'есы, каб рэжысёр, калі ставіць, вельмі дакладна данёс да гледача галоўную ідэю п'есы. А вось адкуль ён чэрпаў гэтыя сюжэты? Канешне, нейкія сюжэты з жыцця, можа, і жыццё падказвала. Напрыклад, сюжэт той жа п'есы «Брама неўміручасці». Ён узнік тады, калі пайшла з жыцця мая бабуля. Вельмі пражываў Кандрат Кандратавіч, сумаваў. І вось тады ён пачаў пісаць гэту п'есу «Брама неўміручасці». Быццам бы ў думках ён быў тады са сваёй жонкай. Я бачу ў той п'есе апасродкавана увасоблены некаторыя вельмі аўтабіяграфічныя моманты у разважаннях галоўнага героя. А вось хтосьці прадоўжыў традыцыю пісаць? Мне здаецца, што такія здольнасці літаратурныя, яны, можа, перадаліся, я спадзяюся, нашаму Глебу. Глеб – гэта ўжо прапраўнук Кандрата Крапівы. І вось ён піша, ён недаўна такі вельмі цікавы праект распрацаваў. Мінскія адрасы Кандрата Крапівы. Ён раскапаў, дзе жыў Кандрат Крапіва ў Мінску. Аказалось 5 адрасоў. Школа вылучыла на конкурс, гарадскі атрымаў другое так прыемна, калі вось так захоўваеце спадчыну, памяць пра свайго дзеда, прадзеда. Нам гэта цікава ўсё, таму гэта проста ідзе ад душы. У год культуры наша краіна адзначае юбілей Кандрата Крапівы шэрагам тэматычных імпрэз. Ведаю, што ў музеі гісторыі беларускай літаратуры нават будзе ўзнуўлены інтэр'ер кабінета пісьменніка. Калі Кандрата Кандратавіча не стала, мы яго рэчы, яго кнігі, яго рукапісы, шмат чаго аддалі ў музей. Таму музей можа ўзнавіць у першазданным выглядзе яго кабінет, яго такі велізарны стол пісьмовы, яго лямпу з зялёным абажурам. Я так спадзяюся, што гэта будзе вельмі цікавая вечарына, бо музей вельмі зацікаўлена адносіцца да спадчыны Кандрата Кандратавіча, беражліва захоўвае. Будуць, канешне, яшчэ і іншыя мерапрыемствы. Грамадскасць адгукаецца на гэты юбілей, бо Кандрата Кандратавіча ж добра ведаюць. Гэта вельмі прыемна. Алена, дзякуй вам вялікі за размову. А я нагадаю, што народнага пісьменніка Беларусі Кандрата Крапіву мы ўзгадвалі з яго ўнучкай, кандыдатам мастацтвазнаўства, дацэнтам, загадчыцай кафедры мадэлявання касцюма Інстытута сучасных ведаў імя Шырокава Аленай Атраховіч. Тэму паэзіі працягнем і ў галерэі выбітных імяніннікаў сённяшняга дня. Зараз будзем віншаваць з днём нараджэння беларускую паэтэсу і пісьменніцу Веру Пракаповіч. Яе першыя творы пачалі з'яўляцца ў раённай газеце, калі іх аўтар вучылася ў 5 класе.
Потым шмат гадоў вершы паэтэсы друкаваліся ў розных перыядычных выданнях, а першая кніга пад назвай «Нябачнай ніткай» выйшла ў свет роўна 10 гадоў таму. У зборнік разам з вершамі аўтар уключыла і навелы. Сёння ў творчай скарбонцы Веры Пракаповіч мноства публікацый у друку, некалькі кніг вершаў і прозы. Адзін з яе паэтычных зборнікаў прыняты ў Нацыянальную бібліятэку Беларусі з падзячным лістом ад адміністрацыі прэзідэнта нашай краіны. Наступны імяніннік сённяшняга дня пакінуў значны след у гісторыі танца. Сёння 127 гадоў з дня нараджэння Вацлава Ніжынскага, рускага харэографа польскага паходжання, які стаў кумірам усёй Еўропы і першай сусветнай зоркай балета. Ён валодаў рэдкай здольнасцю поўнага знешняга і ўнутранага пераўвасаблення. У яго танцы спалучаліся лёгкасць і сіла. Калі Ніжынскі падскокваў, стваралася ўражанне, што танцор быццам бы завісае ў паветры. Нездарма яго звалі 8-м цудам свету. Сёння лепшымі пастаноўкамі Ніжынскага лічаць балеты «Вясна свяшчэнная», «Гульні» і «Тыль у Леншпігель». Цікава, што ў далёкім 1913-м парыжская прэм'ера «Вясны свяшчэннай» Стравінскага вылілася ў грандыёзны скандал. Публіка і крытыкі не ўспрынялі наватарскія прыёмы ў кампазіцыі і экспрэсіі танца. Але сам аўтар Ігар Стравінскі прызнаў пастаноўку Ніжынскага лепшым увасабленнем свайго твора. Далей зменім дэкарацыі на оперныя і павянчуем з днём нараджэння сусветна вядомага тэнара, прэм'ера Вялікага тэатра Расіі Зураба Садкілаву. У маладосці будучы майстар бельканта мруіў не аб опернай сцэне, а футбольнымі трыумфамі. Капітан маладзёжнай зборнай Грузіі, чэмпіён Савецкага Саюза, цяжкія траўмы паставілі крыж на спартыўнай кар'еры, і па словах спевака, сёння званнем футбольнага чэмпіёна Саюза ён ганарыцца не менш, чым званнем народнага артыста. У 73-м ён дэбютаваў на сцэне Вялікага тэатра Расіі ў оперы «Кармен». А далей бліскаў на адной сцэне з опернымі зоркамі Монсеррат Кабалье, Пласіда Дамінга і Аленай Абразцовай. Італьянскія крытыкі прызналі яго выкананне партыі «Атэлла» лепшым у гісторыі. А Лючана Павароці, дзякуючы Зурабу Садкілаве, даведаўся, што ёсць такая краіна Грузія, дзе, як у Італіі, любяць віно і застольныя песні. І ў працяг тэмы музыкі сёння свой юбілей адзначае знакамітая амерыканская спявачка і актрыса, зорка галівудскіх мюзіклаў Лайза Мінеллі. З дзяцінства яна заўсёды была побач з бацькам, рэжысёрам Вінсэнтам Мінеллі на здымачных пляцоўках і з маці актрысай і спявачкай Джудзі Гарленд падчас канцэртаў. Цікава, што пасля дэбюта Лайза Мінеллі ў мюзікле «Лепшая нага» крытыкі назвалі яе поўнай копіяй знакамітай маці. Кар'ера маладой артысткі імкліва развівалася, былі і паспяховыя ролі, і ўзнагароды, але канец параўнанням паклаў толькі аглушальны трыумф мюзікла «Кабарэ» ў 73-м годзе. За гады творчасці Лайза Мінеллі не толькі шмат здымалася ў кіно, але і выпусціла каля 20 музычных альбомаў. І ўвогуле біяграфія гэтай шматграннай артысткі – гэта той выпадак, калі музычная і акцёрская творчасць заўсёды вельмі цесна перапляталіся паміж сабой. Далей у калейдаскопе накіруемся ў міжнародную відэавандроўку і даведаемся, што цікавага адбываецца ў культурным жыцці розных краін свету. Будаўніцтва ў самым цэнтры Ла-Паса, аднаго з найбуйнейшых гарадоў Балівіі, прывяло да нечаканай знаходкі. Падчас усталёўкі канатнай дарогі працоўныя натыкнуліся на рэшткі горада даінскай цывілізацыі Цяоанака. Знаходкі датуюць першым і другім стагоддзямі да нашай эры. Як лічаць навукоўцы, керамічныя асколкі скрыняў, рэжучыя інструменты і косткі ламы маглі выкарыстоўвацца ў рытуалах. Таксама на месцы знойдзена звычайнае, але вельмі старажытнае смецце. Яно дапаможа больш даведацца пра побыт народа Цяоанака. Росквіт імперыі прыпадаў на перыяд з 15 па 12 стагоддзя да нашай эры. Тады старажытная цывілізацыя займала тэрыторыю сучасных Перу, Чылі, Аргенціны і Балівіі. У прэстыжнай канцэртнай зале Парыжа прадстаўлены гіганцкі арган, які ўключае больш 6000 труб. Найбуйнейшая з іх важыць 350 кілаграмаў. Сам музычны інструмент настолькі вялікі, што трубы прыйшлося ўбудаваць непасрэдна ў сцены канцэртнай залы. Вышыня аргана 15 метраў, шырыня 16. Музыкантам спатрэбілася больш паўгода, каб засвоіць інструмент і навучыцца ператвараць яго дыханне ва ўнікальную музыку. Арган ахоплівае ўвесь дыяпазон гукаў, які ўспрымае чалавечае вуха і можа гучаць на поўную моц, калі зала цалкам запоўнена. У адваротным выпадку гук будзе занадта моцным для чалавека за клавішамі. Канцэртная зала, у якой знаходзіцца інструмент, абсталявана спецыяльнымі панелямі агульнай вагой у 5 тонн. Імі можна закрыць арган, калі на ім не граюць. Такім чынам, акустыка залы захоўваецца для іншых канцэртаў.
Напрыканцы праграмы вернемся на радзіму і нагадаем вам, што ў Мінску працягваюцца гастролі рускага тэатра Рэспублікі Башкартастан. Сёння на сцэне нашага музычнага тэатра спектакль для маленькіх гледачоў «Канёк-гарбунок». Сюжэт казкі пра Іванку Дурня, чароўнага канька і пошукі цар-дзяўчыны вядомы бадай усім. Задумка гэтай казкі з'явілася ў рускага паэта, празаіка, драматурга Пятра Яршова, калі ён упершыню прачытаў выдатныя казкі Пушкіна. Шмат чаго ўзяў пісьменнік для свайго канька са старадаўніх народных казак. Гісторыя была ўпершыню надрукаваная ў 1834 годзе, і сам Пушкін адклікаўся пра яе з вялікай хвалой. Гісторыя чароўнага канька і сёння застаецца адной з любімых казак для дзяцей і дарослых. А тэатральная труппа з Уфы сёння прадстаўляе ў Мінску сваю арыгінальную версію гэтай знакамітай казкі. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць, пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.